Беларуска-китайскія аўтамабілі Джылі да сярэдзіны 18 года на палову будуць складацца з дэталяў айчынных прадпрыемстваў. Гэта сёння паведаміў губернатар цэнтральнага рэгіёна Сямён Шапіра. Нагадаю, пад Барысавам будуецца новы завод па выпуску аўтамабіляў магутнасцю да 120 тысяч экземпляраў у год. Прадукцыю машынабудавання плануюць пастаўляць не толькі на ўнутраны рынак, але і ў СНД. Акрамя таго, вялікі экспартны патэнцыял мае і іншая прадукцыя Мінскай вобласці – лекавыя сродкі, электроніка і нават малако. Яго продаж пашыраюць у Кітаі. Мы сегодня из 6 миллионов тонн молока, которое производим, 3 потребляем, а 3 продаем. Мы что, 90% продаем в Россию. Но есть другие, уже в Китае немножко молоко начинаем продавать, сухие смеси и так далее. Другие государства там продаем. А Европа покупает у нас немного сухого молока. Акрамя таго, падчас выязной прэс-канферэнцыі губернатар расказаў пра развіццё турызму ў рэгіёне і пра ход пасяўной кампаніі.